Часцей мыць рукі раяць эпідэміолагі раёна. Ужо на працягу некалькіх гадоў Шклоўшчына займае лідзіруючыя пазіцыі ў вобласці па колькасці захворванняў на вострыя кішачныя инфекции. Як ад іх засцерагчыся, якія меры профилактики прымаць, даведаемся з нашага наступнага матэрыяла. У нас в районе отмечается высокий рост заболеваемости острыми кишечными инфекциями и сальмонеллезами. Сальмонеллезами в этом году у нас отмечается рост на 40%. Если в количественном показателе, то это 28 случаев заболевания по сравнению с прошлым годом на 8 случаев. В прошлом году было 20 случаев. Острыми кишечными инфекциями с установленным возбудителем в этом году у нас отмечается небольшое снижение на 16%. 43 случая, в прошлом году 50 случаев. По острым кишечным инфекциям не установленной этиологии, то есть когда неизвестен возбудитель, у нас отмечается также рост на 15%. В этом году у нас 37 случаев, в прошлом году было 32 случая. Вострыя кішачныя інфекцыі – гэта група захворванняў, якія хоць і вызываюцца разнастайнымі мікробамі, маюць агульны шлях заражэння. Узбуджальнік пранікае ў арганізм праз рот і актыўна размнажаецца ў кішачніку. Не дзіўна, што сярод усіх хворых жыхароў раёна каля 80% складаюць дзеці. Дзеля таго, каб засцерагчы іх і сябе ад такіх інфекцый, ні ў якім разе нельга ігнараваць рэкамендацыі спецыялістаў. Те же обычные правила личной гигиены. Особенно это проследить, чтобы дети мыли руки. Также это обычные домашние правила приготовления и мытья продуктов питания, фруктов, овощей. Например, мясо необходимо хорошо проваривать и хорошо прожаривать. Не употреблять в пищу сырые яйца или яичницу, глазунью, яйца в смятку. Перед употреблением вообще яйца необходимо мыть поплавочной водой с мылом, независимо свойские яйца или купленные в торговой сети. Не набывайте продукты харчавання у выпадковых людей, падтрымлівайце чысціню ў доме, не хадзіце ў вулічным абутку па жылых пакоях, часцей праветрывайце памяшканні. Гэтыя правілы дапамогуць пазбегнуць хваробу. Калі ўсё ж такі вы ці вашыя блізкія захварэлі, абавязкова звярніцеся да ўрача па своечасовую медыцынскую дапамогу. Гэта дазволіць папярэдзіць ускладненні і не заразіць акружаючых.